Машинка топа, набирая хуткасць. До фінішу застаецца літаральна некалькі метраў. Калі добра ставішся да іншага, не звяртаеш увагі на яго недахопы. Нічога не разумею. Ну, Топа, ну дапамажы. Але топу прыйдзецца з'ехаць з маршруту. Так, бо некаму патрэбна ягоная дапамога. А хто самы хуткі дапамагатый у свеце? Я думаю... Буслік, не перашкаджай, я не ў цябе пытаюся. Вядома, мядзведзік Топа! Я так і хацеў сказаць. Буслік, а ты помаўчы хвіліначку, калі ласка. І зараз, калі храбры мядзведзік толькі пачуў, што яго клічуць, ён з усёй магчымай хуткасцю кінуўся на дапамогу. І вось, нарэшце, Топа прыбыў на месца здарэння. Ратавальнік Топа уважліва слухае. Ну, нагуляўся. Зараз мне ўжо можна гаварыць. Буслік, я ж не мог адразу спыніць гульню. Трэба было скончыць гісторыю. Ну, а зараз давай, расказвай, што ў цябе здарылася. Па-першае, калыханка пачалася, а мы з гледачамі не павіталіся. Сапраўды. Ой, так загуляліся, што не павіталіся. Прабачце, салют, сябры. Добрый вечар, дзяўчынкі і хлопчыкі. Дык чым табе дапамагчы? Ведаеш, я чытаю кніжку. Ну, дык чытай, ты ўжо ўмееш. Чытаць я ўмею, але зараз не магу зразумець сэнс таго, што напісана. А ты мне прачытай, я табе хуценька растлумачу. Вось, паслухай. Ну? Калі добра ставішся да іншага, стараешся не звяртаць увагі на яго недахопы. Растлумач, калі ласка. Пачакай, Буслік, а што гэта ты за кніжку такую ўзяў? Сур'ёзную, дарослую. Мне яе адна разумная дзяўчынка прачытаць дала. Сказала, што гэтая кніжка вучыць сяброўству. Так, кніжка сапраўды сур'ёзная. Дык і ты не разумееш, пра што тут напісана? Я? Ды ўсё я разумею. Так, прачытаем яшчэ раз. Пачакай так. Калі добра ставішся да іншага, старайся не звяртаць увагі на яго недахопы. Можаш растлумачыць? Дык гэта ж, дык гэта ж прасцей простага. Буслік, вось мы з табой сябры, так? Вядома, так. Значыць, калі ў цябе не хапае, напрыклад, цукеркі для мяне ці новай машынкі, каб даць мне пагуляць, я на цябе пакрыўджуся. Не пакрыўджуся і не перастану з табой размаўляць і гуляць. Але гэта толькі таму, што мы з табой старыя сябры, а з новымі так не атрымаецца. Значыцца, тут гаворка ідзе пра недахоп машынак ці цукерак? А можа, лялек, ці іншых цацак, ці прысмакаў. Калі гэтага ўсяго не хапае, сябраваць складаней, але ўсё ж можна спрабаваць. Слухай, Топа, а я вось што думаю. Атрымліваецца, у нас столькі недахопаў. Гэта яшчэ чаму? Ну, у нас не вельмі много машынак, а новых дык і ўвогуле няма. І канструктар у нас не новенькі, і некалькі дэталек мы менавіта знайсці не можам. Сапраўды, гэта недахопы. І камп'ютараў у нас мала, не ў кожнага свой. Гэта зусім дрэнна. Думаю, і гэта таксама сур'ёзныя недахопы. Топа, тады мы павінны трымацца адзін аднаго. Ведаеш, чаму? Дык гэта ж відавочна. З такой колькасцю недахопаў з намі больш ніхто не пасябруе. А як жа Данік? Ён жа наш новы сябар. Ну так. Здаецца, ён проста яшчэ не зразумеў, колькі ў нас недахопаў. А калі ўсё высветліцца, ой, не будзе ў нас сябра Даніка. Ой, Буслічак, што ж рабіць? Ён якраз сёння збіраўся прыйсці.
А давай мы ему не расскажем про наши недохопы. Буслик, гениально! Наоборот, мы Данику расскажем, что у нас хутка будет все новое. И цацки, и компьютеры. А откуль у нас усё гэта возьмецца? А нам Эліна з іншай планеты арганізуе доставку. О, Топа, ты малайчына. Вельмі добра придумал. Прывітанне, сябры! Добрый вечер. Ой, салют, Даник. Слухай, а хочешь новый компьютер? У мяне зараз добры камп'ютар. Я магу заданні выконваць і гуляць на ім. А хочешь погулять на супер-пупер новым хуткасным космічным компьютеры? Яшчэ як хачу. Хто ж ад такой прапановы адмовіцца? А яшчэ хочешь полетать на амаль сапраўдным вертолете с кабиной и 2 винтами? Вядома, хачу. А вы што, збіраецеся падарожнічаць у будучыню? Не, будучыня прыйдзе до нас. Наша добрая знаёмая іншапланетянка Эліна хутка нам усе гэтыя рэчы даставіць са сваёй планеты. А яшчэ шмат космічных цукерак, вялізных, як ты, Даник. А вы ж раней казалі, што касмічныя цукеркі маленечкія. Буслик, гэта ўжо быў пералёт. Так, я зразумеў, што вы тут шмат чаго прыдумалі, каб мне прапанаваць. Але навошта? Каб ты застаўся нашим сябрам. Ну, Буслик просто у дарослай кніжцы прачытаў, што сябраваць з тымі, у каго ёсць недахопы, складана. А у нас столькі недахопаў. І машинки не новыя, і ў камп'ютер мы гуляем по чарзе. Вось мы і вырашылі навыдумляць, што ў нас хутка будзе шмат розных цацак, прысмакаў, каб ты застаўся нашым сябрам. Ой, якія вы смешныя. Дык гаворка ў кніжцы ішла не пра тыя недахопы. А пра якія? Пра рысы характару. Кажуць, што сапраўдныя сябры даруюць адзін аднаму, напрыклад, звычку выхваляцца, ці хітрыць, ці сумаваць без прычыны, і яшчэ нейкія не вельмі прыемныя якасці, на якія сапраўдныя сябры не звяртаюць увагі, бо сяброўства для іх даражэй. Значыцца, справа не ў дахопе цацак і прысмакаў. І ты застанешся нашым сябрам? Вядома, бо на самой справе сапраўдных сяброў не цікавяць вашы цацкі і прысмакі. Ім проста падабаецца разам з вамі гуляць. І табе з намі падабаецца? Вельмі. Ну, добра тады. Мы супакоіліся. Ну, а зараз давайте мультфільм глядзець. Давайте разам з сябрамі мультики глядзяць асабліва прыемна. Ну, і пасля мультфільма мы што з вамі робім, сябры? Ты адпраўляйся дадому, а мы зубкі чысцім, тварыкі і лапкі мыем. І добрай ночы жадаем. Дабранач, сябры. Цікавых усім сноў. Доўгі дзень, цёплы дзень, адплывае за аблокі. Сіні цень, сонны цень, адпаўзае ў кут далёкі. Збеглі зайкі ўсе ў лясы, змоўклі птушак галасы, і буслы ў гняздо схавалі свае доўгія носы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Пакрысе на расе потухаюць зоркі з плюшкі. Гуляй
баю-бай, баю-бай, разом з нами засыпай.